Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. Я рада вас бачыць у 167 выпуску падкаста. Сёння ў нас па чарзе літ-навіны, і сёння ў літ-навінах я буду вам расказваць пра навіны адразу за 2 месяцы. Гэта красавік і травень. І гэтыя 2 месяцы былі настолькі актыўныя і ў плане выдання кніг, і ў плане таго, што адбывалася ў літаратурным свеце, што мне падаецца, мы тут з вамі сёння надоўга. Таму рыхтуйцеся. Калі вы слухаеце падкаст за адзін раз, то сёння вас чакае, я думаю, што як мінімум гадзіна майго голасу. І з сённяшняга выпуску вы даведаецеся, якая новая кнігарня адкрылася ў Варшаве, якія прэміі атрымалі беларускія паэты і перакладчыкі, якія сусветна вядомыя сучасныя аўтары рыхтуюць новыя творы, чаму кніжны Джеймс Бонд не можа ездзіць на Астан Мартине, хто атрымаў міжнародную букераўскую прэмію і многае іншае. І пачынаем мы традыцыйна з навінак кнігавыдання ў Беларусі і за яе межамі. У выдавецтве «Беларусь» выйшла новая кніга «Замкі Беларусі. Таямніцы мінулых стагоддзяў», прысвечаная найкаштоўнейшым помнікам беларускай старадаўняй архітэктуры. Гэта прыгожа аформленае падарункавае выданне, якое надрукаванае на 4 мовах. Гэта беларуская, англійская, руская і кітайская. Кніга расказвае пра 12 выбітных узораў беларускай абарончай архітэктуры, ад знакамітых замкаў у Нясвіжы і Міры да маляўнічых руін у Быхаве і Смальянах. Прыдумала жарт, што маляўнічая руіна – гэта бабуля з татуіроўкамі. Даруйце мне гэты маленькі эйджызм. Вяртаючыся да кнігі, з гэтай кнігі чытачы змогуць даведацца пра гісторыю стварэння гэтых помнікаў архітэктуры, архітэктурныя асаблівасці, найбольш вядомыя паданні і, акрамя таго, можна атрымаць з гэтай кнігі практычныя парады наконт таго, як лепш даехаць да кожнага з замкаў, а таксама там ёсць інфармацыя пра цікавыя мясціны, якія размешчаны недалёка ад замку. Спасылка на пакупку кнігі ў Беларусі будзе ў апісанні да выпуска. У выдавецтве Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі выйшла кніга «І шоу бай па сцяне. Беларускія народныя казкі» у літаратурнай апрацоўцы Юрыя Пацюпы. У зборніку ўвайшлі беларускія народныя казкі пра жывёл, птушак і розных чароўных істот. Асновай для выдання сталі фальклорныя матэрыялы, якія захоўваюцца ў фондах Цэнтра даследаванняў беларускай культуры, мовы і літаратуры Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Дзякуючы літаратурнай апрацоўцы, выкананай паэтам і мовазнаўцам Юрасём Пацюпам, гэтыя творы набылі больш зразумелую і прывабную форму для сучасных чытачоў. Выданне ўпрыгожана ілюстрацыямі мастачкі Маі Пейхвасар і змяшчае 87 старонак. У выдавецтве «Папуры» пабачыла свет новая кніга Дар'і Мандзік «Прыгоды ў зачараваным замку». Гэта займальная казка пра незвычайную гераіню, спрытную і вясёлую лісу-кілбасу, якая трапляе ў свет фантастычных прыгод. Што рабіць, калі трапляеш у цёмны калодзеж? Чаму каменныя тролі любяць смарагды? Чаго баяцца жалязякі? Што забудзешся, калі вып'еш вады з замкавага става? Ліса-кілбаса, памаранчавая авантурыстка і адар-вірог, трапіла ў зачараваны замак і знайшла прыгоды на свой доўгі нос. Гэта казка для бэйбусаў усіх узростаў, пра сяброўства і вынаходлівасць, глупства і пакору, майстэрства і адвагу. Казка шматслойная, як замкавыя муры. Кожны чытач знойдзе цікавостку на свой густ. Хтосьці ацэніць дынамічны аповед пра гарэзлівую ліску, хтосьці увагу да эмоцый, камусьці адгукнуцца незвычайныя персанажы. У выдавецтве «Каўчэг» выйшла кніга «Падшот. Кухня беларускіх літаратараў», укладзеная Кацярынай Барысенка. У выданні сабраны 50 кулінарных рэцэптаў, якімі падзяліліся ўласна беларускія літаратары. Кожны рэцэпт суправаджаецца арыгінальнай ілюстрацыяй, і знайсці тут можна абсалютна розныя рэцэпты. Стравы ад мяса уежнага з грыбамі ды гароднінай, паводле рэцэпту Тацяны Барысік, да бабкі ад Сергея Харэўскага. Кніга аб'ядноўвае літаратуру і кулінарыю, дазваляючы чытачам пазнаёміцца з любімымі стравамі вядомых беларускіх творцаў. Я 3 раз спрабую пачаць гэтую навіну, таму што я не магу вымавіць слова мастацтвазнаўства. То бок вось так марудна і павольна я магу яго вымавіць, але як толькі я пачынаю чытаць навіну, усё, дыкцыя проста пакідае чат. Паспрабую яшчэ раз. У выдавецтве «Беларуская навука» у межах навуковай дзейнасці Інстытута мастацтвазнаўства, этнаграфіі і фальклору імя Кандрата Крапівы Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі выйшла калектыўная манаграфія «Стараверы беларускага паазер'я. Гісторыя і культура».
Ура, я справілася. Значную частку гэтага амаль 500-старонкавага выдання падрыхтаваў даследчык Уладзімір Аўсейчык, які шмат гадоў вывучае пахавальныя памінальныя абрады беларускага падзвіння і стараверскую культурную спадчыну. Таксама ў аўтарскі калектыў увайшлі Таццяна Валодзіна, Вольга Лабачэўская, Вольга Афанасьева і Святлана Лявонцева. Іх раздзелы прысвечаны замоўнай традыцыі, народнаму тэкстылю, іканапісу і кніжнай культуры старавераў. Кніга багата аздоблена ілюстрацыямі і побач з архіўнымі матэрыяламі і экспедыцыйнымі фотаздымкамі у ёй выкарыстаны сямейныя архівы прадстаўнікоў стараверскай супольнасці. Асаблівую цікавасць уяўляе раздзел пра пахавальную культуру, дзе змешчана каля 2 дзясяткаў рэдкіх пахавальных фотаздымкаў. Паэтычная серыя, якую выдае паэт і выдавец Дмітрый Строцаў у выдавецтве Хохрот Мінск, папоўнілася новым выданнем. Гэта кніга вершаў Ігара Бабкова «Сляза і камень». І вось што сам паэт, празаік і філосаф напісаў пра выхад гэтай кнігі ў сваіх сацыяльных сетках. Жывая кніга паэзіі. Вершы, прыбітыя цвікамі да старонак жыцця. Каментары піша сама рэчаіснасць. Друкара і выдаўцу ўжо доўгі час шукаюць і не могуць знайсці. Кошт выклікае нервовыя усмешкі. У выдавецтве Гутенберг Паблішер выйшла кніга для дзяцей фінскага пісьменніка Тыма Парвела «Патэ гуляе ў футбол». Перакладчык Юрый Лашкевіч, і раней па-беларуску ўжо выходзіла іншая кніга гэтага аўтара «Эла і сябры», яна выходзіла ў перакладзе Алены Казловай, і гэта не толькі працяг, але таксама такія цікавыя дзіцячыя гісторыі, якія суперпапулярныя ва ўсім свеце. Калісьці яшчэ ў Мінску, калі я працавала ў кніжнай шафе, у нас гэтыя кнігі актыўна куплялі на рускай мове, але вось у беларускіх дзяцей таксама ёсць магчымасць пачытаць гэтыя кнігі. Гэта гісторыя Патэ, якога не ўзялі ў футбольную каманду, таму ён хоча стварыць уласную і запрасіць туды Мессі, Раналду і Златана Ібрагімавіча, хаця з імі, як вы разумееце, звязацца не вельмі проста. Але, на шчасце, ён знаходзіць новых сяброў, з якімі, магчыма, удасца сабраць каманду. Але ці здольны трохлапы сабака, 90-гадовы сусед Эйна і мужчына з торбай стаць выдатнымі футбалістамі? Мне здаецца, што, у прынцыпе, не так і далёка да Раналду, Мессі і Ібрагімавіча. Яшчэ адна навінка ад Гутенберга – гэта зборнік эсэ журналісткі Алены Германовіч «Страшна і смешна». І вось, што пра кнігу сказала пісьменніца Ева Вежнавец. Калі вы спазналі ўсю жорсткасць і жахі жыцця і здолелі не закрычаць, схапіўшыся за галаву, а кпліва засмяяцца, вы Алена Германовіч. Яна такая. Чытаючы кнігу, ты нібыта брыдзеш са звычайнымі, нікому апрача аўтаркі, нецікавымі людзьмі па пакручастым шляху, проста да далягляду. І вы ўсе разам выпадковыя спадарожнікі жыцця, падарожнікі ў даліну. Але па дарозе можна ж расказаць адно аднаму і страшнае, і смешнае. Кніга надзіва чалавечная, як усмешка стомленага. Заўсёды ў гэтым свеце у кожнага ёсць больш важныя справы, чым ты. Чытала, не адрываючыся. Гэтую кнігу я ўжо чытаю, таму чакайце, будзе водгук. Таксама ў выдавецтве Гутенберг Паблішер выйшаў антыутапічны раман Яўгена Анашкіна «Норадрэналін. Поўдзень». Наколькі я разумею, гэта дэбютны твор, і гэта твор, які апісвае адну з магчымых будучыняў чалавецтва і закранае тэмы непазбежнасці наступстваў і асабістай адказнасці. Раман пазначаны як першая частка з 5 задуманага аўтарам цыклу. Сярод жанравых асаблівасцяў кнігі гэта антыутопія, дэтэктыў, псіхалагічная проза, трылер і сай-фай. І яшчэ адна навінка выдавецтва Гутенберг Паблішер – гэта кніга пісьменніка і праграміста Стэфана Корфа «Спорту да Сантьяга. Дзённік з пілігрымкі». Тут таксама вам зачытаю з анатацыі. Каля 500 000 чалавек штогод пераадольваюць сярэднявечны шлях у сотні кіламетраў да мошчаў святога Якава, аднаго з вучняў Ісуса Хрыста. Каб атрымаць індульгенцыю або проста перазагрузіцца і лепей спазнаць самога сябе. Ідуць і беларусы. Не абавязкова быць вернікам або грэшніку, каб паставіць перад сабой мэту і дасягнуць яе поруч з пілігрымамі з усяго свету. Гэтая кніга – дзённік з такога падарожжа. У верасні 25-го года Стэфан Корф прайшоў «Спорту да Сантьяга» за 11 дзён і запісаў свой досвед і ўражанні. Толькі асцярожна, пасля прачытання вам абавязкова захочацца таксама прайсці гэты шлях. Магу сказаць, што сярод маіх знаёмых ёсць некалькі людзей, якія гэты шлях прайшлі, не тое, каб шмат асабліва пра гэта расказвалі, дадаючы, што гэта быў такі вельмі асабісты досвед, і ім хацелася б яго
пакінуць сабой, таму што кожны з іх ішоў гэты шлях са сваёй пэўнай унутранай мэтай, якую я не ведаю, яны дасягнулі ці не, таму што гэта нешта такое вельмі асабістае. Я не ведаю, ці хтосьці з беларусаў, праходзячы гэты шлях, потым дзяліўся, напрыклад, у сябе ў соцсетках якім-небудзь вялікім пастом ці для якіх-небудзь СМІ пісаў пра гэта, але вось такі, мне здаецца, дакументальна зафіксаваны ў выглядзе кнігі, гэта першы раз. І, дарэчы, калі вы таксама прайшлі гэты шлях, то можете расказаць пра гэта ў каментарыях, можете падзяліцца сваімі ўражаннямі, калі гэта не надта інтымна, таму што я разумею, што сапраўды для многіх гэты шлях становіцца вельмі асабістым досведам. Але вось Стэфан Корф з намі сваім досведам падзяліўся. Магчыма, хтосьці з маіх слухачоў таксама гатовы расказаць пра гэта. Можете напісаць у каментарыях на Ютубе свае ўражанні, або на Кастбоксе, або таксама дзе яшчэ можна пісаць водгукі. Можете напісаць пад пастом пра гэты выпуск у мяне у інстаграме Наста, ніжняе падкрэсліванне, Беллит. Перакладная навінка выдавецтва Гутенберг Паблішер — гэта кніга нігерыйскай ірландскай тэлевядучай, рэпарцёркі і пісьменніцы Зейнаб Боладэл «Я заплятаю косы». На беларускую мову кнігу пераклала Марына Дергачова. Пра кнігу гэтую мала што вядома, гэта не нейкі сусветны бестселлер, але разам з тым цікава, што аўтарка нігерыйска-ірландская пісьменніца. Гэта цікавае такое спалучэнне, і судзячы па вокладцы і па анатацыі, кніга таксама будзе з такім падвойным нацыянальным каларытам. Таму паглядзім, што гэта такое, бо у ірландскай літаратуры даволі шмат гучных папулярных імёнаў, я шмат што чытала з ірландскай літаратуры, таму гэта будзе цікава. І яшчэ адна перакладная ірландская навінка ад выдавецтва Гутенберг, але ўжо для дзяцей. Гэта кніга ірландскай пісьменніцы Эрыкі Макган «Табіта Плімтак жыве на самым краі свету». Кнігу пераклаў Андрэй Скурко. І гэта кніга апавядае пра тое, як капрызлівыя сваякі выпраўляюць дзяўчынку Табіту штодзень уніз па скале, па ежу і іншыя патрэбныя рэчы. Але тая гэтым не пераймаецца. У пячорах-кішэньках уніз па схіле жывуць сімпатычныя людзі. А наймілейшы з іх спадар Дрыготка, што пасяліўся ніжэй за лінію ценю. Калі ў ваколіцах пачынаюць шырыцца чуткі пра пачвар, што ўспінаюцца на сцяну з глыбіні, менавіта пра спадара Дрыготку Табіта турбуецца наймацней, бо там, унізе, хаваецца нешта па-сапраўднаму галоднае. Беларускае выдавецтва з Познані «Розум Медыя» выдала новую кнігу Макса Шчура «Раз'юшанасць і любоў. Успаміны кліматычнага актывіста». Як гаворыць аўтар, гэты твор вольны працяг яго мемуараў, спроба эксперыментальнага канструявання сябе. І таксама зачытаю вам трошкі з анатацыі. Што рабіць пасля таго, як літаратура і мастацтва страцілі ўсякі сэнс? Натуральна, далучыцца да якой-небудзь рэвалюцыі. Напрыклад, кліматычнай, чыя кульмінацыя на захадзе прыпала на 2019-2020 гады. Аўтар успамінаў не застаўся ў баку ад усеагульнага варушняку, ачоленага Грэтай Тунберг, і з галавою кінуўся ў вір кліматычнага актывізму. Каб у верасні 2020 года хваля беларускіх падзей зноў вынесла яго ў рэальнасць разам з выгараннем і дэпрэсіяй. І яшчэ адна навінка «Розум Медыя» — гэта пераклад на беларускую кнігі «Успаміны Францішка Міцкевіча». Францішак Міцкевіч — гэта старэйшы брат Адама Міцкевіча. На беларускую мову з польскай гэтую кнігу пераклаў Міхал Карневіч. І гэта вельмі асабісты і нечакана сучасны тэкст пра Наваградак, сям'ю Міцкевічаў, памяць, дарогу і жыццёвую эміграцыі. Асноўны змест твору — гэта аповеды пра дзяцінства і юнацтва, сямейнае асяроддзе, адукацыю і фарміраванне светапогляду. Францішак Міцкевіч з увагай да дэталяў апісвае штодзённае жыццё, звычаі і традыцыі, што дазваляе лепш зразумець сацыяльна-культурныя умовы канца 19-га, пачатку 20-га стагоддзя. Асобнае месца займаюць успаміны пра вядомых асобаў і падзеі, якія паўплывалі на ягонае жыццё і дзейнасць. Аўтар таксама разважае пра палітычныя і гістарычныя працэсы ў Еўропе, у тым ліку пра змены дзяржаўных межаў і іх уплыў на лёс людзей. І таксама ў выдавецтве «Розум Медыя» выйшаў першы беларускі пераклад зборніка вершаваных афарызмаў «Дхамапада», аўтарства якога традыцыйна прыпісваецца заснавальніку будызму Будду. Пераклад на беларускую мову зрабіў паэт і будыст Макс Шчур, якога мы ўжо сёння згадвалі. Ён зрабіў гэты пераклад, абапіраючыся на даслоўны англійскі падрадкоўнік з граматычным разглядам арыгінальнага тэксту, даступнага онлайн. Выдавецтва «Полацкія лабірынты» перавыдала асобным выданнем эсэ «Адвечным шляхам», якое ўпершыню з'явілася ў 1921 годзе ў Вільні у газеце беларускіх эсэраў «Наша будучына» пад псеўданімам Ігнат Абдзіраловіч.
Аўтарам твора з'яўляецца Веленчук Ігнат Канчэўскі, прадстаўнік праваслаўнай шляхты, таленавіты эканаміст, паэт, публіцыст і філосаф. Разам са сваім братам Арсенем Канчэўскім ён стаяў ля вытокаў беларускага нацыянальна-вызвольнага руху. У сваім знакавым эсэ ён сфармуляваў 3 ключавыя тэзы беларускай нацыянальнай ідэі, якія сталі асновай найноўшай беларускай філасофскай думкі і атрымалі новае асэнсаванне ў 21 стагоддзі. Знаходжанне паміж усходам і захадам, няспынная творчая дзейнасць і кааперацыя. Выданне падаецца па-беларуску ў сучаснай арфаграфічнай стылістычнай рэдакцыі, а таксама яно дапоўнена навукова-папулярнымі каментарыямі, што робіць тэкст больш даступным для сучаснага чытача. Яшчэ адна навінка полацкіх лабірынтаў – гэта кніга Аляксандра Фядуты «Лексікон каласоў пад сярпом тваім». Згодна з анатацыяй, аўтар гэтую кнігу пісаў, калі знаходзіўся ў следчым ізалятары КДБ, бо яго было вельмі шмат часу, каб разважаць, каб адказваць на самыя важныя пытанні. І гэтыя пытанні – гэта «Хто ты?», «Навошта ты жывеш?» і «Як ты жывеш?». Але зразумела, што са следчым на гэтыя тэмы не пагутарыш, таму што ўсё будзе занатавана ў пратаколе і стане часткай абвінаваўчага акта супраць цябе. Таму Аляксандру Фядуту быў патрэбен іншы суразмоўца, і ім стаў Уладзімір Караткевіч. А нагодай для дыялогу з пісьменнікаў стаў галоўны раман Караткевіча «Каласы пад сярпом тваім». І што з гэтага атрымалася, можаце прачытаць у гэтай кнізе. У новым эміграцыйным выдавецтве «Светкі» выйшла кніга Сабіны Брыло «Дзела Віктара Бабарыка». Кніга Сабіны Брыло – гэта хроніка зламыснага пераследу Віктара Бабарыкі, што разгортваецца на фоне сістэмнага знішчэння ў Беларусі свабоды слова, сходаў, права на абарону і справядлівы суд. Аўтарка дзень за днём аднаўляе драму ад моманту рашэння Бабарыкі ўдзельнічаць у прэзідэнцкай кампаніі 20-го года і да наступных выбараў у студзені 25-го. Змест кнігі – гэта, па сутнасці, гістарычная рэканструкцыя. Ён грунтуецца на адкрытых крыніцах, аўтарскіх інтэрв'ю, архівах, матэрыялах праваабарончых арганізацый і унікальных дакументах, прадастаўленых адвакатамі галоўнага героя. Кніга выйшла на рускай мове, але ўжо цяпер можна аформіць папярэдні заказ на беларускамоўнае выданне, якое выйдзе ў верасні гэтага года. У межах выдавецкай ініцыятывы «Сурма» выйшла новая кніга, гэта дэбютны раман Яны Гульцяевай «Лінеа Латэраліс». Выданне падрыхтавана ў супрацоўніцтве Міжнароднага саюза беларускіх пісьменнікаў з выдавецтвам «Камунікат». І што ж значыць гэтая загадкавая назва «Лінеа Латэраліс»? Гэта бакавая лінія. Калі перакладаць даслоўна, гэта такі біялагічны тэрмін, орган пачуццю ў рыб і земнаводных, які ўспрымае рух і вібрацыі навакольнай вады. У 24-м годзе аўтарка атрымала дадатковую ўзнагароду ў межах літаратурнага конкурсу «Экслібрыс», які быў прымеркаваны да стагоддзя Васіля Быкава. Пасля дапрацоўкі і рэдактуры рукапіс быў выдадзены асобнай кнігай. Зноў зачытаю вам анатацыю. Хвароба перадаецца праз мову адмаўлення. Яна пераходзіць у наступнае пакаленне праз сакрэты, абвінавачанні і хлусню. Такую думку пачула б Міра Ждановіч на сустрэчы ДДА – дарослых дзяцей-алкаголікаў. Міра, аднак, не паспела да іх дайсці. Пэўным сонечным днём яна сустрэла незнаёмку, якая прапанавала ёй альтэрнатыўны спосаб самавызвалення. Сямейная сага, сацыяльна-псіхалагічная драма, замалёўкі ўспаміны, эмігранцкі плач па страчаным доме, дзе разбіваліся сэрцы, дзе ніколі не жыло шчасце. Ці ўсё ж такі жыло? А вось гэтую кнігу я ўжо амаль дачытала, мне засталося там літаральна, можа, 20 старонак, таму таксама чакайце, падзялюся з вамі сваімі ўражаннямі. Выдавецтва Цэнтра беларускай культуры ў Беластоку выдала новую кнігу Уладзіміра Някляева, зборнік апавяданняў «Святая крыніца». Кніга прымеркаваная да 80-годдзя пісьменніка. Яна ўжо даступна ў продажы, прычым у 2 варыянтах – на беларускай мове і на польскай. І вось якімі ўражаннямі падзяліўся перакладчык Марцін Рэмбач ўражаннямі ад працы над перакладам. Кожнае апавяданне ў гэтым зборніку – гэта асобная гісторыя, але разам яны ўтвараюць шматгалосую размову з літаратурнай традыцыяй і сучаснасцю. Тут ёсць і містычныя экзістэнцыйныя развагі пра жыццё і смерць, і трагічныя іранічныя вобразы пасляваеннай вёскі на беларуска-літоўскім памежжы, і гратэскавае адлюстраванне сучаснай беларускай рэчаіснасці, а таксама іншыя нечаканыя сюжэты і інтанацыі. Такая разнастайнасць дазваляе ўбачыць шырыню творчага мыслення Някляева і адчуць, наколькі беларуская літаратура блізкая польскай і ў той жа час адрозніваецца ад яе.
У выдавецтве фонда камунікат выйшла ўжо 6е дапрацаванае выданне вядомай кнігі пісьменніка і папулярызатара гісторыі Уладзіміра Арлова, кнігі імёны свабоды. У кнізе сабрана 410 гістарычных партрэтаў асоб, якія з часоў Тадэвуша Рэйтана і Тадэвуша Касцюшкі змагаліся за свабоду і незалежнасць беларускай зямлі. Гэта своеасаблівая аўтарская энцыклапедыя, прысвечаная ідэям свабоды, любові да радзімы і нацыянальнай годнасці. Асаблівае месца ў выданні займаюць аповеды пра дзеючаў Беларускай Народнай Рэспублікі, тых, хто стаяў ля вытокаў беларускай дзяржаўнасці. Кніга сапраўды выглядае шыкоўна, там яркая каляровая вокладка, незвычайны квадратны фармат, кніга ў цвёрдай вокладцы, таму мне здаецца, што гэта будзе выдатны варыянт на падарунак. І яшчэ адна навінка камуніката – гэта новая кніга Аляксандра Лукашука пад назвай «Незавершанасць. Тонкая кніга». Згодна з анатацыяй, у гэтую кнігу ўвайшлі радкі і вершаваныя тэксты розных гадоў, якія аб'ядноўвае адно жыццёвы досвед, з якога аўтар свядома пакінуў толькі слова, адкінуўшы ўсё астатняе. Мастачка Юлія Стратовіч выпусціла беларускую версію сваёй кнігі «Cat Art Story» ад першабытнага мастацтва да сімвалізму, якая ў лёгкай гульнявой форме знаёміць дзяцей і дарослых з вядомымі творамі сусветнага мастацтва. Гэта двухмоўнае выданне для дзяцей ад 5 да 12 гадоў, і на кожнай старонцы тут тэксты змешчаныя па-беларуску і па-англійску. А таксама да тэкстаў далучаныя выявы мастацкіх твораў, ад старажытных наскальных малюнкаў да работ эпохі сімвалізму, пераасэнсаваных у арыгінальнай кацінай інтэрпрэтацыі. Кніга знаёміць з рознымі мастацкімі стылямі і прапануе інтэрактыўныя заданні для большай уцягнутасці чытачоў. Прычым беларуска-англійскае выданне гэтай кнігі гэта не першае выданне, гэта ўжо 3я версія гэтай кнігі, таму што раней выходзілі іспанская і польская двухмоўныя адаптацыі. Над беларускай версіяй працавалі рэдактарка Аліна Мрый і дызайнерка Наста Кавальчык. У выдавецтве «Скарына Прэс» у супрацоўніцтве з беларускай бібліятэкай і музеем імя Францішка Скарыны ў Лондане выйшла факсімільнае выданне рукапіснага зборніка Ларысы Геніуш «Спірітус флат убі вульт» вершы 1945-47 гадоў. Рукапіс, які захоўваецца ў лонданскім беларускім музеі, быў падрыхтаваны да друку камандай спецыялістаў, укладальнікам Ігарам Івановым, рэдактаркай Янінай Лаўнік, моўнымі кансультанткамі Аленай Івановскай і Святланай Лясовіч, а таксама дызайнерам Сергеем Шабохіным. Упершыню вершы з гэтага рукапісу былі падрыхтаваныя да друку і выдадзеныя асобнай кнігай у 1992 годзе з англамоўнай прадмовай прафесара Арнольда Макмілена. Новае выданне суправаджаецца ўступным артыкулам Тацяны Астроўскай, Ларыса Геніуш і гісторыя беларускага самвыдаву, а таксама перадрукам прадмовы Арнольда Макмілена да выдання 92 года і прадмовы Яніны Лаўнік да другога выдання, дапоўненай разгорнутым моўным каментарыем. Уступныя словы і прадмовы да абодвух выданняў надрукаваныя на беларускай і англійскай мовах. Далей змешчана частка з расшыфраванымі і надрукаванымі вершамі, пасля якой падаецца непасрэдна факсімільнае ўзнаўленне рукапіснага зборніка паэткі. Вось цікава, як шмат з факсімільнага ўзнаўлення, як шмат з гэтага почерку Ларысы Геніуш можна там разабраць. Кнігу ўжо мы атрымалі, у кнігаўцы яна ў нас ёсць, таму прыходзьце пагартаць, паспрабаваць што-небудзь прачытаць, а таксама, зразумела, купіць гэтую кнігу. Бо я памятаю, што калі памёр Рыгор Барадулін, тады выходзіла яго апошняя кніга, і ў тым ліку сярод вершаў уласна друкаваных былі змешчаныя старонкі з ягонымі рукапісамі, і там быў рукапіс фота яго апошняга верша, і, здаецца, на той момант гэты верш не быў расчытаны, бо у Барадуліна і так быў заўжды такі даволі дробненькі почерк, даволі цяжка чытальны, я б сказала. А на той час ён ужо быў даволі старым чалавекам, і ўжо не так проста было трымаць ручку ў руках, і зразумела, што почерк тады зусім сапсаваўся, але ад таго цікавей гэта пэўны такі моўны літаратурны дэтэктыў паспрабаваць расшыфраваць, адчуваеш сябе трошкі нейкім даследчыкам, які расчытвае старажытныя рукапісы з той розніцай, што ты спрабуеш прачытаць тэкст, напісаны ўсё ж такі па-беларуску. Я не ведаю на гэты момант, ці ўжо гэты тэкст цалкам расшыфраваны, там быў даволі невялікі верш, але гэта выглядае вельмі цікава. Мне здаецца, што менавіта такая праца была ў маіх настаўнікаў, якія спрабавалі расчытаць, што ж я там напісала ў сваім дыктанце, сачыненні, не ведаю, дамашняй рабоце і гэтак далей, таму што ў мяне таксама почерк, ведаеце, часам бывае не асабліва чытальны.
Яшчэ адна навінка выдавецтва «Скарына» – гэта кніга «Беларускія галасы з Познані» Паўла Залескага. Гэтую кнігу складаюць шчырыя гісторыі беларусаў, для якіх Познань стала новым домам пасля 2020 года. У гэтай кнізе 64 гісторыі, галасы тых, хто з нуля, з годнасцю і моцнай надзеяй пачаў новае жыццё. У выдавецтве «Папараць-не кветка» выйшаў з друку дэбютны раман Тэклі Мандрык «Прытулак». Маладая аўтарка ўзяла сабе такі псеўданім у памяць пра бабулю. І таксама прачытаю вам анатацыю. Палітычныя ўцекачы Ліда і ўлад Сцешыкі ўвесны 22 года набываюць на Падляшшы вясковую хату, узнікаючай вёскі Кірункі. Але ж пачуццё дома і бяспекі цягнецца для беларусаў нядоўга, бо дэвелаперская кампанія «Твая падляшская хата» ужо хутка пасля ўлазін абуджае жахі мінулага. Гэтую кнігу я акурат нядаўна купіла, хутка буду чытаць і таксама абавязкова з вамі падзялюся. У выдавецтве «Пфляумбаум» выйшаў новы пераклад кнігі «Час секонд-хенд» Святланы Алексіевіч, завяршальнай часткі знакамітага цыклу «Галасы утопіі». Пераклад зрабіла Кацярына Маціеўская. Гэтая кніга ўпершыню была апублікавана ў 2013 годзе, аднак і тады, і сёння відавочна, што феномен чырвонага чалавека не знік разам з распадам савецкага камуністычнага праекта. У тэксце падкрэсліваецца, што наступствы гэтай спадчыны застаюцца актуальнымі і ў сучаснасці. Ну а ў нас у выдавецтве «Янушкевіч» выйшла 8-я кніга вершаў паэта і перакладчыка Ігара Кулікова «Горад Н», дзе сабраныя творы, напісаныя ў 24-26 гадах. Зборнік апавядае пра абжыванне і пражыванне прасторы і часу ў 3 сталіцах – Менску, Вільні і Варшаве, а таксама іншых гарадах і мясцінах зямлі. Таксама ў кнізе змешчаны пераклад аднаго верша літоўскага паэта Генрыкаса Радаўскаса. Яшчэ адна наша навінка – гэта галоўны раман Айн Рэнд «Атлант расправіў плечы» у перакладзе Ірыны Грэбень і Веры Жыбуль. Гэтая кніга – маштабны раман антыутопія і маніфест рацыянальнага эгаізму. Дзеянне адбываецца ў ЗША, дзе ўрад знішчае свабодны рынак і прыгнятае таленавітых творцаў. У цэнтры сюжэту Дагні Тахерт і Хэнк Рэрдэн, якія спрабуюць выратаваць свае прадпрыемствы ад непазбежнага краху. Як не хацелася мне чытаць гэты вялізны том, але кніга сама прыйшла мне ў рукі ў беларускім перакладзе. Таму давядзецца. Выйшаў новы 9-ы нумар навукова-папулярнага зіну «Памылка», і цяпер ён даступны не толькі ў электронным фармаце, але і ў папяровай версіі. Аўтары нагадваюць, што зін з'яўляецца супольным грамадскім праектам, які існуе дзякуючы данатам. Сабраныя сродкі накіроўваюцца на друк, рэдакцыйную працу і ўзнагароджанне ўсіх удзельнікаў, што працавалі над нумарам. Спасылкі на пакупку электроннага і папяровага зіна будуць у апісанні да выпуска. А цяпер крыху пра выхад кніг беларускіх аўтараў на замежных мовах. У Барселоне выйшла кніга выбранай паэзіі Яўгеніі Янішчыц, назву якой я прачытаць не магу, таму што гэта па-каталанску. У выданне ўвайшлі 135 вершаў і зорная паэма, тэкст якой пададзены паралельна па-беларуску і па-каталанску. Укладальнікам і перакладчыкам выступіў Францэск Руіс Сарыяна. І раней у 2015 годзе ён ужо выдаў у мадрыдскім выдавецтве «Візар Лібрас» аналагічную кнігу паэзіі Яўгеніі Янішчыц на іспанскай мове пад назвай, тут ужо прачытаць прасцей, «Un ave indomita» – непрыручаная птушка. Новае выданне аздоблена працамі унучкі паэткі Яны Янішчыц, якая працуе мастачкай-рэстаўратаркай у Нацыянальным мастацкім музеі Рэспублікі Беларусь. Купіць кнігу можна на Амазоне, спасылка ў апісанні да выпуска. У выдавецтве «Скарына Прэйс» выйшаў англійскі пераклад дакументальнай кнігі Ганны Комар «Калі я выйду на волю». У аснове кнігі досвед 9 дзён зняволення паэткі ў 2020 годзе. Аповед пабудаваны на дзённікавых запісах самой аўтаркі, а таксама на сведчаннях людзей, якія перажылі затрыманне і гвалт у той перыяд, і тых, хто падтрымліваў зняволеных звонку. У італьянскім выдавецтве «Write Up» выйшла кніга выбранай паэзіі Алеся Разанова «Сумус Несімус». У зборнік уключаны вершы ў беларускам арыгінале, а таксама іх пераклады на італьянскую і нямецкую мовы. Над перакладамі працавала каманда аўтараў, сярод якіх Майя Галаванова і Томас Вайлер. Яны таксама выступілі рэдактарамі-укладальнікамі гэтага выдання. Аўтарка ілюстрацыі для вокладкі Святлана Дзімідовіч. І трошкі пра аўдыакнігі. Калі вам палюбіўся кот Шпрот, створаны пісьменніцай і перакладчыцай Ганнай Янкутай, кнігі пра прыгоды якога ў нас выходзілі ў выдавецтве Янушкевіч, то на кніжным возе можна паслухаць новую аўдыаказку пра ката Шпрота, маленькі Шпрот і яго пачвары.
Гэта своеасаблівы прыквел да гісторыі пра ката Шпрота. Гісторыя зусім каротенькая, усяго 16 хвілін. Вокладку намалявала Лілія Давыдоўская, а за музыку адказвала Аляксандра Грахоўская. Паслухаць гэтую казку можна ў мабільным дадатку «Кніжны воз» і на сайце кніжнага воза. Ну а цяпер пераходзім да беларускіх літаратурных навін, якія адбыліся ў Беларусі і за яе межамі. І пачнём з навін сумных, бо ў ноч на 26 траўня не стала пісьменніцы і перакладчыцы Раісы Баравіковай. Ёй было 79 гадоў. Са спадарняй Раісай мне давялося сустракацца і камунікаваць. Калі я працавала ў літаратурным музеі, мы вельмі часта запрашалі яе на розныя мерапрыемствы, якія ладзілі сустрэчы з аўтарамі, нейкія юбілеі, выставы, такія розныя рэчы. І яна заўжды ахвотна адгукалася і заўжды прыходзіла на нашы мерапрыемствы. І крыху навін беларускіх кнігарняў за мяжой. У Варшаве ў цэнтры беларускай салідарнасці адкрылася новая прастора, прысвечаная беларускай кнізе. Гэта кнігарня, створаная ў супрацоўніцтве з фондам «Камунікат». Новая кнігарня знаходзіцца па адрасе Олеандруф 6. І навіны беларускіх літаратурных прэмій. 27 траўня ў новым тэатры ў Варшаве адбылася цырымонія ўручэння прэміі імя Наталлі Арсеньевай. Гэта адна з найважнейшых узнагарод у беларускай паэзіі. Лаўрэатам прэміі 26 года стаў Ігар Кулікоў з кнігай «Нетутэйшая далечыня», якая летась выйшла ў нас у выдавецтве Янушкевіч. Прэмію ўручылі з фармулёўкай за метафізічную адвагу ў працы з мовай і стварэнні апрычонага мастацкага свету. Купіць кнігу можна ў нас у кнігаўцы ў Варшаве або заказаць онлайн з дастаўкай па ўсім свеце. Ну і цяпер яшчэ пра адну прэмію, літаратурную, але трошкі іншага характару, не за канкрэтную кнігу. 28 траўня ў межах праекта «Літарарише Цузамен Кюнфте», спадзяюся, я правильна прачытала гэта па-нямецку, дык вось у межах гэтага праекта фонд мастацтваў Фолкер Скуліма уручыў 5 стыпендый і прэмій падтрымкі, якія курыруе ініцыятыва Вайтер Шрайбен. Адну з узнагарод атрымала беларуская перакладчыца і выдаўчыня Ірына Герасімовіч. Прэміі фонду прысуджаецца аўтарам у выгнанні, літаратурным пасярэднікам, перакладчыкам і незалежным выдавецтвам, якія спрыяюць таму, каб літаратуры з Сірыі, Афганістана і Беларусі і іншых крызісных рэгіёнаў гучалі і мелі бачнасць у Германіі. Ірына Герасімовіч была адзначана як перакладчыца, папулярызатарка беларускай літаратуры і ініцыятарка выдавецкай акцыі «33 кнігі для іншай Беларусі». Ну і пад канец беларускіх літаратурных навін я раскажу пра навіны, якія стануць мастком да навін замежных. У канцы траўня ў Варшаве адбыўся міжнародны кніжны кірмаш, і мы прымаем удзел у ім ужо не першы год, але ў параўнанні з мінулымі гадамі адбыліся пэўныя змены. Бо рэч у тым, што апошнія гады кірмаш праводзіўся ў Палацы культуры і навукі ў самым цэнтры Варшавы, і ён быў бясплатны, уваход на гэты фестываль быў бясплатны, а цяпер гэты кірмаш перанеслі на стадыён нарадовы, гэта нацыянальны стадыён у Варшаве. Дарэчы, раней калісьці менавіта там і адбываўся кірмаш. Ну і вось яго туды вярнулі, і уваход зрабілі платным там дзесьці каля 20 злотых. І гэтым трошкі абураліся чытачы тым, што ўваход стаў платны. Ну а пасля таго, як сам кірмаш адбыўся, трошкі людзі абураліся тым, як усё гэта праходзіла, таму што, вядома, калі кірмаш праходзіў унутры Палаца культуры і навукі, а таксама на пляцоўцы перад ім, гэта было больш прасторна, нават нягледзячы на дрэннае надвор'е, якое было летась, але тым не менш людзі былі на свежым паветры і неяк прасцей пераносіліся гэтыя натоўпы людзей, таму што ты заўжды мог падыхаць свежым паветрам, якое было навокал. Ну а на стадыёне, нягледзячы на тое, што кірмаш праходзіў даволі блізка ад свежага паветра, літаральна вось з нашых месцаў, з нашых стэндаў мы маглі бачыць стадыён, і стадыён мае адкрыты верх, і свежае паветра перыядычна далятала, але той гэты калідор, прамінада вакол стадыёна з відамі на стадыёну, якой, уласна, і стаялі ў асноўным усе стэнды, ён быў даволі вузкі, і насамрэч часам адчувалася, што ты проста рухаешся ў адным вялізным корку. А яшчэ асабліва, калі людзі не проста хадзілі гэтымі калідорамі, а стаялі на аўтограф-сесіях, таму што некаторыя аўтограф-сесіі, мне здаецца, што нават большасць аўтограф-сесій праходзілі менавіта каля стэндаў. Частка праходзіла ў спецыяльнай зоне аўтараў на некалькі паверхаў вышэй на стадыёне,
Я хадзіла туды вось акурат на подпіс адной з кніг. Але астатнія ўсе праходзілі каля стэндаў і зразумела, што гэта стварала дадатковыя натоўпы. Таму трошачкі з арганізацыяй у гэтым плане ўсё было не вельмі. Ну і калі казаць пра беларускі стэнд, то мне падаецца, што на беларускіх чытачоў таксама паўплывала інфармацыя пра тое, што ўваход платны, і таму людзі не так ахвотна шлі на гэты кірмаш, і многія потым пасля кірмашу мне казалі, што навошта ім траціць 20 злотых, калі яны ў любы момант у Варшаве могуць прыйсці ў кнігаўку. У прынцыпе, нейкая логіка ў гэтым ёсць. Таму не скажу, што вельмі шмат людзей было на беларускім стэндзе, але было два моманты, калі людзей было шмат. Гэта момант аўтограф-сесіі Алеся Бяляцкага і момант аўтограф-сесіі Віктара Бабарыкі. Вось там, мне здаецца, што недзе гадзіны паўтары натоўп у чарзе дакладна стаяў на нашым стэндзе. Таму што мерапрыемствы з удзелам Бяляцкага і Бабарыкі адбываліся таксама на сцэнах самога кірмашу. Бяляцкі наогул выступаў на галоўнай сцэне, як нобелеўскі лаўрэат, зразумела. І потым яны сабралі на беларускім стэндзе даволі вялікую колькасць людзей. Прычым гэта былі не толькі беларусы, было шмат палякаў, асабліва на мерапрыемстве з Бяляцкім, якія прыходзілі падпісваць кнігі, не толькі кнігі, але яшчэ я заўважыла людзей, у якіх, ведаеце, як вось на аўтограф-сесіі ўзорак былі раздрукаваныя партрэты, то бок людзі проста раздрукавалі партрэт Бяляцкага, і ён падпісваў свой партрэт. Таму што зразумела, што не ва ўсіх палякаў ёсць магчымасць чытаць па-беларуску, а ў асноўным кнігі, якія прадаваліся на беларускім стэндзе, былі беларускамоўныя. Але была і версія кнігі Алеся Бяляцкага па-польску, і яе даволі хутка раскупілі. Ну, а для Віктара Бабарыкі можна сказаць, што гэта такі вялікі маштабны выхад у свет пасля вызвалення, выхад у свет на такой міжнароднай арэне, і ў сувязі з выхадам кнігі. Для яго гэта наогул, мне здаецца, першы досвед аўтограф-сесіі. То бок той момант, калі не ты падпісваешся за Віктара Бабарыку як за кандыдата ў прэзідэнты, а Віктар Бабарыка падпісваецца ў тваёй кнізе. Так што вось гэтыя моманты для беларускага стэнда былі даволі актыўныя, але ў астатнім я б не сказала, што было неяк шмат людзей. Але паралельна з працай на беларускім незалежным стэндзе на кніжным кірмашы у мяне праходзіла свая альтэрнатыўная частка. Гэта частка, дзе я чытач, які купляе новыя кнігі і стаіць у чэргах па аўтографы любімых аўтараў. Гэтым разам я лічыла, што ў мяне атрымалася 9 кніг з аўтографамі, але я зразумела, што не ўсе 9 гэта былі чэргі, таму што некаторыя кнігі я падпісвала ў аднаго і таго ж аўтара. З цікавых момантаў магу адзначыць свае размовы з аўтарамі, таму што я заўжды люблю падкрэсліць ім, што я з Беларусі, што я вывучыла польскую, што я чытаю іх кнігі па-польску, і некаторыя аўтары калісьці для мяне былі такімі своеасаблівымі настаўнікамі польскай мовы. Бо калі я толькі пачынала нешта чытаць па-польску, гэта была больш простая літаратура, дэтэктыўная літаратура, якую, у прынцыпе, па-польску я люблю чытаць і цяпер, таму што польскія дэтэктывы даволі моцныя дэтэктывы. І вось многія з аўтараў, да якіх я хадзіла па аўтографы, гэта менавіта такія дэтэктыўшчыкі, мае першыя настаўнікі польскай мовы. І, напрыклад, гэтым фактам мне удалося развесяліць пісьменніка Войцеха Хмележа, якому я сказала, што пачынала вучыць польскую, чытала ягоныя дэтэктывы ў тым ліку, і таму словы накшталт гліняш або рад'ёвус з лексікі такой паліцэйскай я вывучыла раней, чым даведалася, як па-польску будзе пыласос. Ён рагатаў на ўвесь стэнд, і мне было прыемна, што я змагла яго развесяліць. Ну і даведаўшыся, што я з Беларусі, ён разы 3 паціснуў мне руку, можа быць, ад хваляванняў, але, здаецца, ён быў задаволены гэтым фактам, што вось яго кніжкі чытаюць таксама і беларусы. І цікава, што акурат сёння я дачытала адну з яго кніг, напісаных у суаўтарстве з іншым аўтарам польскім, якога я люблю, з Якубам Цвекам, з якім мы ўжо некалькі разоў знаёміліся на іншых кірмашах. І вось у гэтай іхняй супольнай кнізе, якая выйшла не так даўно, згадваецца Беларусь, там зусім маленечкая згадачка тэрытарыяльная, якая, ў прынцыпе, пра Беларусь нічога не сведчыць, проста быў патрэбны нейкі канцавы пункт, якім можна пазначыць геаграфію пэўнай падзеі ад сюль і дасюль. Там, здаецца, было ад Канады і да Беларусі.
Таксама я згадала пісьменніцы Катажыне Пузынскай, што польская мова моя не родная мова, але я чытаю яе кнігі, і яна спачатку так здзівілася, кажучы, што ой, гэта ж трэба вучыць іншы алфавіт, на што я адказала, што ну як бы англійскую мову ўсё роўна мы ўсе вучым, таму лацінскі алфавіт не самы складаны. Гэта вам цяжэй, таму што вам, каб вывучыць нашы мовы, трэба ведаць кірыліцу. Яна сказала, што так, з кірыліцай у яе ёсць праблема, яна зусім яе не ведае, і аднойчы ёй трэба было падпісваць кнігу па-украінску кірылічнымі літарамі, і яна проста, як яна сказала, перамалёўвала, то бок яна нават не перапісвала, а менавіта перамалёўвала вось гэтыя значкі, каб падпісаць кнігу па-украінску. Ну і калі я сказала, што я з Беларусі, яна кажа, што у мяне падобны акцэнт па-польску, як ва ўкраінцаў. Я кажу, што ну хутчэй за ўсё мы сапраўды размаўляем з падобным акцэнтам, бо нашы мовы падобныя, таму хутчэй за ўсё па-польску мы, ў прынцыпе, гучым даволі падобна з той розніцай, што беларусы ўсё ж такі па-польску умеюць у асноўным вымаўляць гук эўтварда, таму што ў нас ёсць унескладовае, якое, ну, як бы, па сутнасці падобны гук. А вось украінцы, тыя, прынамсі, што я чула, калі яны гавораць па-польску, яны ўсё ж такі часцей у гэтым месцы выкарыстоўваюць гук «в». Таму замест піўка-ножна ў іх атрымліваецца півка-ножна. Я неаднаразова гэта чула. Ну, але агулам нейкае інтанаванне, акцэнт сапраўды ў нас можа быць даволі падобны, і Катажына мне сказала, што абавязкова, калі прыйдзе дадому, паслухае, як гучыць беларуская мова, бо яна не ўпэўнена, што яна калісьці яе чула, і цяпер ёй стала цікава. Спадзяюся, што яна сапраўды выканала тое, што абяцала мне, і паслухала, як гучаць беларусы. Ну і таксама пра тое, што я чытаю яго кніжкі, і я з Беларусі, я сказала польскаму пісьменніку Якубу Жульчыку. Цікавы факт пра гэтага пісьменніка. Нейкі час таму ён назваў папярэдняга польскага прэзідэнта Анджэя Дуду дэбілам. І за гэта яго асудзілі, але ў выніку суд не знайшоў складу злачынства ў ягоных словах і, ў прынцыпе, як бы, ну, назваў Дуду дэбілам. Ну, нічога такога асаблівага. У турму за гэта ён не сеў, у эміграцыю не выправіўся таксама, працягвае выдаваць кніжкі, якія становяцца бестселерамі, экранізуюцца, і чэргі па яго аўтограф усё яшчэ на кірмашах кніжных стаяць. Вось у адной з такіх чэргаў я пастаяла, каб падпісаць 2 яго кнігі. Адну з іх я таксама, дарэчы, нядаўна дачытала, і там таксама згадваецца Беларусь, але ўжо не так прыемна, таму што даволі часта ў польскіх кнігах такіх старых, ну, як старых, то бок 21 стагоддзя, але больш ранні пачатак 21 стагоддзя, там вельмі часта беларускія ўкраінкі згадваюцца як, скажам так, жанчыны лёгкіх паводзінаў. Не самыя прыемныя згадкі, вось там таксама згадваліся такія пэўныя дзяўчаты з Беларусі, якія героям падабаліся больш, чым дзяўчаты з Украіны. Ну, прыемна, што хоць такая згадка, але хоць дзесьці мы лепшыя. Вось так вось трошкі паіранізую. Ну і таксама, калі я сказала, што я з Беларусі, ён расказаў, што у Беларусі яшчэ да пачатку вайны можна было купіць яго кнігу па-руску. Я, насамрэч, ніколі не сустракала. Я не была ўпэўнена, што ён быў перакладзены на руску, але вось ён сказаў, што кнігі можна было купіць. Я адказала, што, на жаль, цяпер не магу праверыць, бо не бываю ў Беларусі, не магу туды паехаць, і ён сказаў, што ўсё разумее. Ну, а таксама у мяне былі яшчэ 2 сустрэчы з польскімі аўтарамі, і гэта былі, мабыць, самыя прыемныя сустрэчы не ў тым плане, што гэтыя аўтары мне больш важныя, а ў тым плане, што гэта аўтары, якія ёсць па-беларуску. Спачатку я пайшла да пісьменніцы Зоф'і Залескай. Мы летась у канцы года выдалі беларускі пераклад яе кнігі «Нядзеянне», і я ўбачыла, што на кірмашы з ёй адбудзецца аўтограф-сесія, і абавязкова пайшла на стэнд выдавецтва «Карактар» на кніжным кірмашы, каб сустрэцца з Зоф'яй, пазнаёміцца з ёю, сказаць, што я рэдактарка выдавецтва, што мы выдалі яе кнігу. Мы высылалі ўжо кнігу ў выдавецтва, таму яна яе бачыла. Але я прынесла ёй гэтую кнігу на подпіс, каб падпісаць для сябе і для сяброў. І таксама ў нас з ёй была вельмі прыемная размова. Яна дзялілася са мной, наколькі для аўтара прыемнае ўражанне бачыць сваю кнігу на нейкай іншай мове. І я спрабавала нешта сказаць, што ну ясна, што там у беларускай літаратуры не такія вялікія наклады. Яна кажа, што гэта абсалютна не важна, гэта ўсё роўна для аўтара неверагоднае прызнанне, што ягоная кніга спатрэбілася камусьці яшчэ ў іншай краіне. Не важна, што гэта там блізкая краіна, не важна, што наклад гэтай кнігі не такі вялікі, але тым не менш. Сам гэты факт яе вельмі ўсцешыў, яна аказалася суперпрыемнай дзяўчынай, і я спадзяюся, што атрымаецца зладзіць з ёй сустрэчу для беларускіх чытачоў. І абавязкова раскажу вам у хуткім часе пра кнігу «Нядзеянне», таму што
Гэта выдатны ўзор сучаснага нон-фікшана, вельмі актуальнага ў наш час. У наш час, калі мы ўсе кудысьці спяшаемся, што мы спрабуем зрабіць мільён спраў адначасова, і мы пастаянна нешта робім. Дзеянне – гэта перманентны стан грамадства ў наш час. А вось Зоф'я Залеска даследавала тое, а што рабіць, калі зрабіць нядзеянне гэтым станам, што часам нядзеянне – гэта таксама дзеянне, і што нядзеянне таксама можа быць вельмі прадуктыўным. Як бы нам не падавалася, што гэта не так. Так што пра кнігу мы з вамі яшчэ пагаворым, але місію сваю я выканала, з аўтаркай пазнаёмілася. І таксама з гэтай жа мэтай я ішла да аўтара, перад якім я трошкі нават так трымцела і хвалявалася, і гэта Шчэпан Твардах. Таму што калі Зоф'я Залеска не тое, каб гэта вельмі папулярнае імя ў польскай літаратуры, а вось Шчэпан Твардах гэта ўжо сапраўды гучнае імя, гэта адзін з самых вядомых польскіх пісьменнікаў цяпер, адзін з самых папулярных, які актыўна выдаецца, перавыдаецца, экранізуецца. І мы выдалі па-беларуску ўжо 2 кнігі Твардаха, калісьці мы выдавалі раней «Караля» ў нашым выдавецтве, ён выходзіў, а летась мы выдалі яго раман «Нуль», гэта адна з яго нядаўніх кніг, якая прысвечана вайне ва ўкраіне. І вось акурат з нулём я падыходзіла да Твардаха, каб пазнаёміцца, таксама сказаць, што я з гэтага выдавецтва, паказаць яму гэтую кнігу, хаця я адпраўляла яму гэтую кнігу на ягоны дамашні адрас. І так, калі што, я ведаю дамашні адрас Шчэпана Твардаха, але гэта інфармацыя пойдзе са мною ў труну. Дык вось, я падышла з ім пазнаёміцца, і калі я выклала сторыс з аўтограф-сесіяй Твардаха да сябе ў Інстаграм, то многія людзі мне напісалі, што яны ўяўлялі гэтага пісьменніка зусім інакш. І сапраўды, мне здаецца, чытаючы «Караля», чытаючы «Нуль», ты як быццам бы вымалёўваеш сабе іншы вобраз. А на аўтограф-сесіі Твардах такі інтэлігентны ў касцюме сидзеў з вельмі, я б нават сказала, такім высакародным выразам твару, і зусім не падумаеш, што гэта менавіта той чалавек, які напісаў гэтую страшную кнігу, дзе лаюцца ўкраінскія салдаты і пра тое, што яны перажываюць. То бок так цікава, як вобраз аўтара можа разыходзіцца з нашым уяўленнем, калі ты проста чытаеш кнігі, нягледзячы на самога аўтара. Бо я ведала, як выглядае Твардах ужо даволі даўно, у мяне не было нейкага такога дысанансу, выглядае так, піша такое. Абсалютна я пра гэта не задумвалася. Але калі людзі, якія проста чыталі беларускія пераклады і ніколі не цікавіліся тым, як аўтар выглядае, вось упершыню яго пабачылі, і ў іх адбыўся нейкі такі цікавы когнітыўны дысананс. Але з Твардахам я пазнаёмілася, кнігу падпісала, ён яшчэ пажартаваў, што, на жаль, не змагу падпісаць гэтую кнігу па-беларуску, таму буду падпісваць па-польску. Я дазволіла яму падпісаць па-польску, мы сфатаграфаваліся, і я задаволеная з такім трымценнем пайшла дзяліцца усім, паказваць, што вось Твардах падпісаў мне кнігі. Гэта вось 2 аўтары, якія маюць беларускія пераклады, да якіх я падыходзіла, і яшчэ адзін аўтар, да якога я падыходзіла, каб падпісаць кнігу, гэта Якуб Маўэцкі, гэта адзін з маіх улюбёных польскіх аўтараў. Ягоная кніга «Хорызонт» — гэта адна з маіх самых любімых польскіх кніг сучасных наогул, але, на жаль, яна ў мяне зараз у Беларусі ў маёй бібліятэцы. Трэба, дарэчы, яе перавесці, каб сустрэць яго яшчэ на якім-небудзь кірмашы і каб ён мне яе падпісаў. Таму я падпісвала проста апошнюю кнігу, якую я ў яго чытала. Гэта кніга «Свенто огня», і можна сказаць, што яна трошкі сімвалічная. Чаму менавіта яе я падпісвала ў яго? І зараз я вам раскажу наш дыялог, які адбыўся падчас падпісання, і вы зразумееце. Я падышла да яго на падпісанне, ён падпісваў вось там на другім паверсе, у спецыяльнай зоне аўтара, і таксама да яго была даволі вялікая чарга. Я яшчэ раней ніколі не падпісвала яго кнігі. І я яму дала кнігу «Свенто огня». Ён у мяне пытаецца, у сэнсе, падпісваць «Для кого?». Я адказваю «Для Анастазіі». Я заўжды вымаўляю па-польску сваё поўнае імя, бо мне падабаецца гэтая версія, каб пісьменнікі падпісвалі. І ён падымае галаву, паварочвае яе да мяне, і пытаецца «Направда?» такім вельмі зацікаўленым тонам. А рэч у тым, што галоўная гераіня гэтай кнігі акурат Анастазія. Яе завуць Анастазія Лабандовіч, і маё імя даволі рэдка сустракаецца ў польскай літаратуры. Рэч у тым, што як бы імя Анастазія ёсць у польскай мове, вось такая форма, але не тое, каб гэта папулярнае польскае імя. Я не сустракала ніводнай Анастазіі ў рэальным жыцці, і
Вось гэта быў першы выпадак у літаратуры, калі я сустрэла такую гераіню яшчэ і галоўную. Таму калі я дала яму гэтую кнігу на подпіс і ён пачуў маё імя, ён сапраўды вельмі здзівіўся. І вось я яму пра гэта сказала, што маё імя не тое, каб часта сустракаецца ў польскай літаратуры, і я вельмі рада, што яго сустрэла. І тады ён мне расказаў, што ў яго была калега з Украіны, якую так звалі, і таму ён сваю галоўную гераіню так назваў. Я сказала, што я з Беларусі, і ў нас таксама гэта даволі папулярнае імя. І цікава, што пасля гэтага кірмашу я пачала чытаць іншую польскую кнігу, і там сустрэла гераіню па імені Анастазія, але яна была рускай. Так што гэта ўжо не так цікава. А тут кніга, у якой галоўная гераіня полька, якую завуць Анастазія. Вось такое прыемнае цікавае супадзенне. І аўтар таксама адзначыў, я не ведаю, можа быць, ён ніколі для Анастазіі гэтую кнігу не падпісваў. Спадзяюся, што я ў ягоным жыцці сярод падпісантаў яго кніжкі была першай Анастазіяй. Так шмат вам расказала пра варшаўскі кніжны кірмаш, але нас наперадзе чакаюць яшчэ замежныя літнавіны, таму мы працягваем. І зараз я раскажу вам пра навіну, якая ў дзяцінстве мяне б вельмі моцна ўзрушыла, і калі я прачытала яе цяпер у сталым узросце, то нейкія там вырушэнні ўсё ж такі адбыліся. Чаму ў дзяцінстве? Таму што я думаю, што многія дзеці цікавяцца, вось ёсць нейкія эпізоды, не ведаю, перыяды развіцця дзіцяці. Першы перыяд гэта калі ён цікавіцца, напрыклад, там дыназаўрамі. Другі перыяд, калі ён цікавіцца старажытнай Грэцыяй, старажытным Егіптам, вось гэтым усім. І вось у мяне былі і першы перыяд, і другі перыяды. Яны звычайна бываюць у рознай паслядоўнасці. Можа быць, у кагосьці толькі адзін, толькі другі, або адразу два. У мяне былі і той перыяды, і вось другі перыяд майго жыцця гэтая навіна вельмі моцна захапіла. А навіна наступная, трошкі сугучная з тым, што нядаўна выйшаў фільм «Мумія» новы. Археолагі ў Егіпце знайшлі незвычайнае спалучэнне гісторыі і літаратуры. Унутры муміі рымскай эпохі быў схаваны фрагмент Іліяды Гамера, канкрэтна частка знакамітага каталога караблёў. Знаходка зроблена ў старажытным некропалі Аксірынха, дзе раней ужо знаходзілі тысячы папірусаў, але пераважна ў бытавым або архіўным кантэксце, а не ў пахаваннях. Асаблівасць гэтага выпадку ў тым, што тэкст быў змешчаны прама ў працэс муміфікацыі. Гэта першы вядомы прыклад, калі грэчаскі літаратурны твор свядома выкарыстаны ў пахавальным абрадзе. Даследчыкі мяркуюць, што папірус мог мець сімвалічнае значэнне, як знак адукаванасці, статусу або нават элемент рытуалаў, звязаных з уяўленнямі пра замагільнае жыццё. Чак Паланік, аўтар культавага байцоўскага клуба, упершыню звярнуўся да жанру навуковай фантастыкі. Яго новы раман «Галерія» павінен выйсці 19 студзеня 2027 года ў выдавецтве «Сага Прэс». Папярэдні заказ на кнігу ўжо адкрыты. Я чакаю проста, калі яна з'явіцца ў продажы. І сюжэт гэтай кнігі такі. Галоўны герой, хлопец па імені Грант, шукае свайго бацьку, пісьменніка-фантаста, які знік у космасе. Грант упэўнены, што бацька пакінуў падказкі ва ўласных тэкстах. Усё мяняецца, калі ён знаходзіць стары палп-часопіс з гісторыяй «Welcome to Homestead 1», аповедам пра таямнічую утапічную калонію, дзе дзяцей вучаць забіваць зямлян. Паланік назваў гэты твор сваім першым паўнавартасным заходам у навуковую фантастыку, але, мяркуючы па апісанні, гэта будзе не нейкі такі класічны навукова-фантастычны раман у духу Кларка, у духу Азімава, а хутчэй гэта жанравы эксперымент з элементамі класічнай антыутопіі, метапрозы і сатыры на тэму сучаснага грамадства. Не ведаю, як вы, але асабіста я гэта вельмі чакаю. І яшчэ адна навіна пра новы раман знакамітага сучаснага аўтара. Гэта навіна пра Харукі Муракамі. У новым рамане японскага пісьменніка упершыню цэнтральным персанажам стане жанчына. Кніга пад назвай «Гісторыя Кахо» выйдзе 3 ліпеня ў Японіі і будзе адначасова даступная ў папяровым і электронным фарматах. Галоўная гераіня – 26гадовая пісьменніца дзіцячых кніг па імені Кахо. І паводле анатацыі гэта першы выпадак у творчасці Муракамі, калі жанчына становіцца адзіным цэнтральным персанажам рамана. Такім чынам, новае выданне азначае істотны зрух у звыклай для аўтара перспектыве ад больш традыцыйных мужчынскіх герояў да гісторыі цалкам пабудаванай вакол жаночага досведу. Але ўсё роўна мы ведаем, што лепш за ўсіх галоўных гераінь жанчын у сваіх творах з мужчын піша Стывен Кінг.
Наступная навіна на стыку кіно і літаратуры. Але я спачатку вам нагадаю, што цяпер навіны, якія звязаныя з экранізацыямі, пераехалі ў асобную рубрыку, асобныя выпускі падкаста пад назвай «Кніга лепш». У гэтых выпусках я спачатку расказваю пра апошнія навіны экранізацый, а ўжо потым палову выпуска разглядаю адну экранізацыю ў параўнанні з яе кніжным арыгіналам. Ужо выйшаў першы выпуск пра кнігу Энді Уіра «Праект Аве Марыя», і наступны выпуск будзе ўжо зусім хутка. І, дарэчы, вы можете ўплываць на змест гэтай рубрыкі, вы можете ў каментарыях напісаць, пра якую экранізацыю вы б хацелі паслухаць. Але адной навіной на стыку літаратуры і кіно я падзялюся тут, таму што яна ўсё ж такі больш літаратурная. Гэта навіна пра новыя кнігі пра Джеймса Бонда. Цяпер кнігі піша ўжо не Ян Флемінг, зразумела, паколькі яго ўжо як бы няма на гэтым свеце, пішуць розныя людзі. І вось у новых кнігах пра Джеймса Бонда гэтых аўтараў папрасілі не згадваць аўтамабілі маркі Астон Мартин, хаця менавіта гэтая машына стала адным з найбольш вядомых сімвалаў кінафраншызы. Такое рашэнне звязана з тым, што спадчыннікі пісьменніка Яна Флемінга, якія валодаюць правамі на літаратурнага Бонда, імкнуцца пазбегнуць змешвання літаратурнай і кінаверсіі персанажа. Права на экранную бондыяну кантралюе Амазон, і ў фільмах менавіта Астон Мартин замацаваўся як фірмовы аўтамабіль агента 007. У той час, як у арыгінальных раманах, ён часцей ездзіў на Бентлі. Такім чынам, аўтарам новых афіцыйных працягаў рэкамендуюць не выкарыстоўваць элементы, якія сталі выключна кінаканонам, каб пазбегнуць юрыдычных і брэндавых перасячэнняў паміж дзвюма версіямі гісторыі. Рэдкае першае выданне Гарры Поттера прададзена на аўкцыёне за 17 000 фунтаў стэрлінгаў. Гэта каля 23 000 даляраў. Гаворка ідзе пра першае выданне рамана Джоан Роўлінг «Гарры Поттер і філасофскі камень», якое захавалася ў вельмі добрым стане. Кніга была выстаўлена на таргі ў Великабрытаніі і прыцягнула ўвагу калекцыянераў з розных краін. Эксперты адзначаюць, што такія раннія выданні першай часткі серыі асабліва каштоўныя. Іх было надрукавана даволі мала, а попыт на іх стабільна расце. І ў выніку цана значна перавысіла чаканні. Такім чынам, звычайная калісьці кніга, якая была проста масавым тыражом, людзі куплялі яе, нават не думалі, што калісьці яна будзе каштаваць так шмат, але вось цяпер яна стала рэдкім калекцыйным аб'ектам, які каштуе 1000 фунтаў на аўкцыёнах. У Рыме даследчыкі выявілі копію аднаго з самых ранніх вядомых твораў англійскай паэзіі – гімна Кэдмана, які датуецца 7 стагоддзям. Знаходка была зроблена ў фондах Нацыянальнай цэнтральнай бібліятэкі. Рукапіс утрымлівае старажытна-англійскі тэкст, які, паводле ацэнак навукоўцаў, быў перапісаны ў паўночнай Італіі, прыкладна ў 8-9 стагоддзях. Даследчыкі з Трыніці каледжа ў Дубліне адзначаюць, што гэта не арыгінал, а рэдкая сярэднявечная копія, якая дапамагае лепш зразумець, як рана распаўсюджвалася англасаксонская пісьмовая традыцыя ў Еўропе. Адкрыццё важнае для гісторыі літаратуры. Яно пацвярджае, што адзін з найстарэйшых англійскіх тэкстаў не толькі існаваў у Англіі, але і быў вядомы і перапісваўся ў іншых частках сярэднявечнай Еўропы. Мы з вамі жывём у такія часы, калі аўтарам даволі складана заставацца сапраўды ананімнымі. Лічбавае асяроддзе, медыйная ўвага даволі хутка расшыфроўваюць нават самых добра схаваных аўтараў. Таму я не ўяўляю, як некаторым пісьменнікам у наш час удаецца заставацца ананімамі. Але вось выпадак з нядаўняга. Пісьменніца, паводле кнігі, якой быў узняты фільм «The Housemaid» «Пакаёўка», раскрыла сваю асобу. Пад псеўданімам Фрыда Макфаден хавалася амерыканская аўтарка і лекарка Сара Коэн. Яна доўгі час публікавала раманы ананімна, яе творы сталі неверагодна папулярнымі, атрымалі экранізацыю, і аўтарка тлумачыла гэта жаданнем аддзяліць літаратурную творчасць ад медыцынскай кар'еры. Яна прызналася, што стамілася ад здагадак і версій пра тое, што за яе імем можа стаяць некалькі чалавек, і таму ўсё ж такі раскрыла сваю асобу. Паводле яе слоў, яна працуе ў медыцыне, спецыялізуецца на неўралагічных захворваннях і доўгі час хавала пісьменніцкую дзейнасць ад калег, каб гэта не ўплывала на прафесійную рэпутацыю. Ну а цяпер яе асоба афіцыйна раскрытая, аднак далей кнігі яна будзе таксама выдаваць пад гэтым жа псеўданімам Фрыда Макфаден. У нядаўна апублікаваных лістах Селінджера даследчыкі знайшлі дадатковае пацвярджэнне яго насцярожанасці ў адносінах да літаратурнай крытыкі, асабліва да тых, каго ён лічыў другараднымі рэцэнзентамі. Гэтыя дакументы паказваюць, што аўтар «Лаўца ў жыце» імкнуўся максімальна кантраляваць інтэрпрэтацыю сваіх тэкстаў і пазбягаць павярхоўных або біяграфічных тлумачэнняў сваёй творчасці.
Асабліва яго непакоіла, калі крытыкі выкарыстоўвалі асабістыя дэталі як просты ключ да разумення літаратуры. Таксама, як вы ведаеце, Селінджер пасля пачатку літаратурнай славы практычна цалкам адмовіўся ад інтэрв'ю, ад нейкага публічнага жыцця. Ён жыў вельмі аддалена, вёў такі зацішны лад жыцця, ён свядома мінімізаваў кантакт з прэсай, з шырокай публікай і імкнуўся захаваць поўную прыватнасць. І вось гэтыя лісты яны яшчэ раз падкрэсліваюць яго галоўную пазіцыю, жаданне выразна аддзяліць аўтара ад тэксту і абараніць сваю асабістую прастору ад публічнай увагі і спрошчаных інтэрпрэтацый. Ён хацеў падкрэсліць, што ягонае жыццё абсалютна ніякага дачынення да ягоных твораў не мае, і калі вы хочаце чытаць яго, разбіраць яго тэксты, то чытайце і разбірайце яго тэксты, пры гэтым не ўмешваючыся ў асабістае жыццё самога пісьменніка. У траўні гэтага года газета The Guardian апублікавала вялікі рэдактарскі праект «Спіс 100 найлепшых раманаў усіх часоў», які складзены на аснове галасавання 172 пісьменнікаў, крытыкаў і акадэмікаў. Удзельнікі называлі свае топ-10 кніг, а выніковы рэйтынг быў сфарміраваны па колькасці згадванняў і дадатковай ацэнцы. Спіс атрымаўся не такой ісціны ў апошняй інстанцыі, гэта хутчэй шырокая карціна чытацкіх і прафесійных пераваг. Спіс аб'яднаў класіку, мадэрнізм і сучасную літаратуру. Асобна падкрэсліваецца, што спіс моцна адрозніваецца ад крытычных рэйтынгаў минулых гадоў. У ім больш жанравай разнастайнасці, больш гумару і чытальных кніг, а таксама больш увагі да сучасных аўтарак і сусветнай літаратуры. У той жа час некаторыя адсутнасці, напрыклад, асобныя аўтары папулярнай масавай літаратуры, выклікалі дыскусіі пра тое, што лічыцца вялікай літаратурай. Вось уявіце проста, што ў гэтым спісе няма Гары Потара ці валадара пярсцёнкаў. Я не ведаю, як можна было сабраць спіс са 100 найлепшых кніг як яны гэта называюць, 100 найлепшых раманаў усіх часоў і не ўставіць туды кнігі, якія настолькі паўплывалі на літаратуру, што проста цяжка ўявіць. Але ў цэлым, мне здаецца, што гэты праект гэта не проста рэйтынг, гэта цэлая культурная падзея, гэта зноў для нас чарговая нагода для дыскусіі пра тое, як змяняецца канон чытання ў 21 стагоддзі. Вы, дарэчы, таксама можете зірнуць на гэты спіс, я пакіну спасылку на яго ў апісанні, і таксама ён інтэрактыўны, вы можете ў гэтым спісе адзначаць, якія кнігі з яго вы ўжо прачыталі, і ў канцы вы ўбачыце агульную колькасць гэтых кніг. Вось у мяне атрымалася 42 прачытаныя кнігі са 100. Ёсць да чаго імкнуцца, але я цалкам задаволеная гэтым вынікам. Улічваючы, што ў ім ёсць кнігі, якія я, ў прынцыпе, асабліва і ніколі не планавала чытаць, і наўрад ці сапраўды буду гэта рабіць. Таму можете падзяліцца сваімі вынікамі ў каментарыях і таксама напісаць, якія б кнігі яшчэ вы ў гэты спіс уключылі ўжо паводле сваёй версіі. Уявіце сабе, што вось вы спецыяліст-акадэмік, якія кнігі вы б таксама назвалі найлепшымі. Міжнародную букераўскую прэмію сёлета упершыню ў гісторыі атрымаў раман, першапачаткова напісаны на кітайскай мандарынскай мове. Пераможцам стаў твор «Тайвань Трэвелог» тайваньскай аўтаркі Ян Шуандзы, перакладзены на англійскую мову Лін Кінг. Раман атрымаў галоўную ўзнагароду на цырымоніі ў Лондане і падзяліў прыз у 50 000 фунтаў стэрлінгаў паміж аўтаркай і перакладчыцай. Кніга – гэта метафікцыйны гістарычны раман пра падарожжа па Тайвані 1930-х гадоў, калі востраў знаходзіўся пад японскім каланіяльным кіраваннем. Праз гісторыю двух жанчын, японскай пісьменніцы і тайваньскай перакладчыцы, аўтарка даследуе тэмы каланіялізму, ідэнтычнасці, улады і кахання. Журы адзначыла складаную структуру рамана, яго шматслойнасць і тое, як пераклад становіцца часткай мастацкага тэксту. Асобна падкрэсліваецца, што гэта першы выпадак, калі кніга з мандарынскай традыцыяй перамагае ў гэтай прэстыжнай міжнароднай прэміі. Як бачыце, сапраўды, гадзіна падкаста ў нас атрымалася, але гэта вам такая ўзнагарода за тое, што цярпліва чакалі. У мінулым месяцы быў усяго адзін выпуск падкаста, але цяпер я спадзяюся, што яны стануць трошкі больш рэгулярнымі. У мяне ёсць ідэі для новых рубрык, якія я хачу ўвесці ў падкаст. Плюс развіваць тыя рубрыкі, якія я ўжо ўвяла. Я маю на ўвазе кіношную рубрыку. Таму можете ў каментарыях мне расказаць пра тое, чаго б вам больш хацелася бачыць у гэтым падкасце, пра якія фільмы вы б хацелі, каб я пагаварыла, пра якія экранізацыі кніг я маю на ўвазе. Ну а таксама, калі вы хочаце падтрымаць гэты падкаст, то ўсе спосабы падтрымкі вы знойдзеце ў апісанні да гэтага выпуска. Там ёсць і спасылка на Patreon для таго, каб стаць маім патронам, і таксама іншыя спосабы
сказаць мне дзякуй, або вы можете сказаць мне дзякуй просто словамі у каментарях да выпуска на Ютубе, на Кастбоксе, у Інстаграме або на пошце belleatpost@gmail.com. Таксама вы там можете пакідаць свае пытанні, заўвагі, ідэі, прапановы. Таксама ў апісанні ёсць спасылка на Google формы, калі вы хочаце задаць пытанне ананімна. І спадзяюся, што пасля зімовай спячкі летам, пасля зімовай, вясенняй спячкі летам падкаст будзе трохі выпаўзаць. Сонца пячэ мне ў правую шчаку, бо я сяджу правай шчакой да акна. Вакол мяне прыгожыя вырашчаныя мной расліны і рассада, якія з'явіліся ў мяне пасля эміграцыі. Вось такія вось спосабы спраўляцца з эміграцыйнымі нейкімі дэпрэсіўнымі эпізодамі. А на стале мяне чакаюць цудоўныя кнігі, якія трэба прачытаць, якія я ўжо чытаю, якія трэба скончыць чытаць, якія трэба паслухаць у фармаце аўдыа. Шмат кніг, шмат ідэй, я спадзяюся, што шмат новых выпускаў падкаста наперадзе. Ну а на сёння гэта ўсё. З вамі была Наста і падкаст Белліт. Да сустрэчы.